Шляхта заўжды багацей? Не. Толькі некалькі адсоткаў шляхецкага стану гэта магнаты алігархі тыпу радзівілаў і патоцкіх з палацамі, прыватнымі арміямі, звярынцамі і нават уласнымі гарадамі. Вялікую долю шляхты складалі ўласнікі адной-дзвюх вёсак, а яшчэ большую засцянковая шляхта або галота. Яны памяталі пра паходжанне герб, мелі свае звычаі, вопратку, пячатку, але побыт мала розніўся ад сялянскага. За плугам хадзілі, але ў доме ўсё адно вісела шабля. Маглі працаваць аканомамі ці пісарамі ў багацейшых суседзяў. Была і беззямельная шляхта, калі, напрыклад, уся зямля пайшла старэйшаму сыну, а ты рабі, што хочаш. Тыя арендавалі зямлю, але не працавалі паншчыну, адкупаліся чыншам. Толькі маскоўская ўлада гвалтам пазапісвала ўсіх гэтых людзей у сяляне. Бо вы ж бедныя, не можаце быць дваранамі. Вялізная колькасць беларусаў, украінцаў, літоўцаў, палякаў, нашчадкі акурат той дробнай шляхты, незаможнай, але з гонарам. Такая гісторыя.